У развіцці грамадства, у развіцці нацыі ёсць такія моманты, калі ўзнікаюць тэрміновыя задачы, калі ўзнікаюць задачы прыярытэтныя. Гэта звычайна робіцца на нейкіх паваротах, ці вайна, ці паўстання, ці нейкія катаклізмы у грамадстве. І вось тады вельмі важна вызначыць, чым будзе кіравацца ўвесь народ, якая задача, павінен быць выстаўлены лозунг. Прывяду гістарычны прыклад. У Амерыцы у 18 стагоддзі, калі змагаліся за незалежнасць, галоўная задача была мець гэтую незалежнасць. Галоўная задача была збавіцца ад брытанскай апекі, ад брытанскай каралевы і працаваць на сябе. І вось тады у амерыканцаў быў галоўны лозунг «Амерыка для амерыканцаў». І з гэтым лозунгам яны перамаглі. Яны атрымалі, заваявалі незалежнасць, яны стварылі дэмакратычнае заканадаўства і стварылі дэмакратычную краіну, якая стала прыкладам для іншых. І сёння якая Амерыка? Сёння Амерыка для ўсіх. Амерыка памагае ўсім. Яна прымае гнаных, прымае людзей, якіх пераследуюць, прымае і дае ім магчымасць там жыць, існаваць і працаваць. Той лозунг застаўся гістарычным, але дзякуючы таму лозунгу існуе сённяшняя Амерыка. Так от, у Беларусі галоўнае, што мы маем, это наша дзяржава. Наша нацыянальная ідэя жыццявілася тады, калі мы нашу нацыянальную дзяржаву сталі мець. Это 91 год, 25 жніўня. Наша дзяржава прызнаная ва ўсім свеце, яна ёсць суб'ектам міжнароднай супольнасці. Мы, беларусы, кіруемся нашым заканадаўствам, маем нашы межы, нашыя законы, нашае войска, нашу валюту, нашыя грошы. І адзіная небяспека, што мы не маем нацыянальнай улады. Улада, якая у Беларусі, яна антыбеларуская. Адбылася унутраная акупацыя Беларусі антыбеларускімі сіламі пры дапамозе Масквы. І сёлета, у 19 годзе, адбываюцца за зачыненымі дзвярыма шашні, перамовы, як гэтую незалежнасць нам паменшыць, як коштам Беларусі вырашыць свае маскоўскія пытанні. Гэта ўсё адбываецца за закрытымі дзвярыма, народ этого нічога не ведае, ідзе вялікае шуканства і ідзе вялікае злачынства, бо самая вялікая наша каштоўнасць – гэта наша дзяржава, наша незалежнасць. Яна аб'ядноўвае нас усіх, усіх беларусаў, што жывуць на гэтай зямлі. Нідзе няма шчасця беларусаў, нідзе на свеце, толькі тут, дзе яго дом. І гэты дом трэба пабудаваць так, каб ён быў нам цёплы для ўсіх. І таму на сённяшні дзень наша галоўная ідэя, наш галоўны лозунг усей нашай моладзі, усіх нашых людзей, якія жывуць у Беларусі, павінен быць такі: Беларусь перадусім. Мы павінны захаваць, зберагчы нашу Беларусь, і калі мы яе зберажом, то з гэтай антыбеларускай уладай паступова мы расправімся самі і будзем мець сваю уладу, якая будзе зыходзіць з нацыянальных інтарэсаў і будзем мець нацыянальную будучыню, такую, якую маюць іншыя цывілізаваныя народы. Мы гэтага вартыя. Так вось, Беларусь перадусім. Беларусь перадусім, захоўваем, беражом нашу дзяржаву і нашу незалежнасць. І калі трэба будзе, то трэба за яе змагацца. І калі трэба будзе, то трэба будзе аддаць жыццё за яе існаванне.